Прывітанне, даражэнькія. Прывітанне ўсім, прывітанне, Зміцер. Я с моей знакомой Касей, психолог медицинский. Представься, коли ласка. Добра, меня зовут Кася Кавляна-Глуховская, и я сподіваюся, что этот стрим потом запилю еще на свой канал по-людску. И я медицинский психолог, арт-терапевт, а на другую вышейшую иду на публичное здоровье, альбо социальное, громадское здоровье у Польши, коли яна адкрые нам межи для того, как учиться. Ну, я думаю, что все повинно атрымацца, чаму не. И пагутарыць мы хочам сёння про то, чаму коронавирус смог такую медыйную вядомасць атрымаць і як уплывае то, што вакол яго ў медыйнай сферы знаходзіцца. Так як мы абодва блогера, а Кася яшчэ і псіхолог, я думаю, вам всім будзе карысна. Ну так, я бы распавяла сёння пра такую з'яву, як увогуле паніка падчас нейкіх эпідэмій, падчас памораку. Беларускае класнае такое слово паморак, морак і паніка. Я, до речі, пакуль ты не написала, его не ведаў. Ну, бывае. А як ты лічыш, вот то, что зараз в медыйнай сфере адбываецца вакол рота-віруса, это все-таки в какой-то ступени паника, ці это все-таки близко до нормы? Я б сказала, што паніка падчас нейкіх эпідэмій і пандэмій гэта ўвогуле нармальная рэакцыя, якая, ну як нармальная. Гэта не азначае здаровая рэакцыя, гэта азначае рэакцыя, якая ўзнікала абсалютна заўсёды ў гісторыі. Яшчэ пачынаючы з самых першых апісаных эпідэмій з фукідзідавай чумы, якая адбылася ў Афінах, і тое, што адбываецца, гэта нармальная панічная рэакцыя. Ага, а можна падрабязней крыху? Зараз распавяду, але вось хочу один маленькі момант такі заўважыць, што тое, што адбываецца зараз у сацыяльных медыа, можна падзяліць на дзве катэгорыі. Гэта адэкватныя парады, рэакцыі, там нейкія, напрыклад, тое, што кажуць лекары, тое, што раяць у бяспецы да сябе і іншых, так рабіць. І ёсць такія праявы, менавіта панічныя, нелагічныя. Чым яны адрозніваюцца, я бы сёння, напэўна, з радасцю распавяла, каб людзі, кожны з нас мог сябе спыніць і ў нейкі момант задацца пытаннем. Вось тое, што я зараз раблю, гэта праўда дапамагае неяк выйсці з хваробы, там, дапамагае не распаўсюджваць яе, ці што? Ці гэта скіданне агрэсіі на кагосьці? Вось падчас фукідзідавай чумы былі праяўленыя рысы ўсіх наступных эпідэмій, нягледзячы на тое, што яна адбылася, ну, лічыце, выключна у Пірэнеях і Афінах. І што было цікавае? У той час Афіны ваявалі са Спартай. Калі Спарта пачала заходзіць у порт Пірэі, і пачалася вось гэтая чума, якая потым ужо лекары казалі, што гэта магла быць эпідэмія тыфу. Людзі адчувалі смагу, яны лезлі ў калодзежы, і Фукідзід гэта распісаў, усё так, што пазнейшыя гісторыкі называлі гэта белетрыстыкай, бо ён там прыукрашваў, так, упрыгожваў усё. Але самае цікавае, што адбылося. Афіняне сталі абвінавачваць спартанцаў, пачаліся чуткі і плёткі наконт таго, што гэта спартанцы атручваюць ваду ў калодзежах. Капец. Ага. Пасля гэтага, дзесьці ў сярэднія векі, было вельмі цікавая з'ява атручвання калодзежаў. Гэтая чутка, яна ўсё адно затрымлівалася. І кожны раз, калі новая была нейкая эпідэмія, чума, халера, тыф, што заўгодна, узнікала нейкая чутка, што хтосьці атручвае калодзежы. Напрыклад, у 14 стагоддзі і увогуле ў сярэднія векі чума заўсёды была перанесеная праз габрэяў, якія атручвалі калодзежы. І гэта захавалася нават у старажытных песнях, што габрэйка, яна вось труціць калодзеж. Так. Потым вельмі цікавая чутка ўзнікла ў Італіі, дзе было шмат пракажоных, што габрэі згаварыліся з пракажонамі, каб пракажоныя труцілі ваду. Так. Фішка ў чым? Фішка ў тым, што людзі не ведалі, як распаўсюджваецца хвароба. Яны спачатку прыдумлялі, што гэта можа быць кара нябёснаў, і гэта яшчэ ўзнікала, нават зараз узнікаюць людзі, якія кажуць, што гэта нам за грахі.
Так? А тады, калі ты не ведаеш, што ўвогуле ёсць бактэрыі, што ёсць вірусы, ніякая навука яшчэ да гэтага не дайшла, то трэба ж неяк зразумець, ад чаго гэта ўзнікае. І пачынаюцца пошукі ворагаў. Хто ж гэта зрабіў? Гэта зрабілі злыя духі, багі, ці гэта пакаранне, ці гэта зрабілі вось канкрэтныя тыя ворагі, як, напрыклад, спартанцы для афінянаў, ворагі ваенныя, што вось яны неяк прыдумалі невядома як. А пазней, у 18 стагоддзі, адзін з самых апошніх усплескаў чумы ў Маскве, 1770-71 гады, так званы чумны бунт, альбо чумное паўстанне. Што адбылося? Адбылося тое, што ў Маскве людзі абвінавацілі лекараў. Прабач, это ж выглядае так, як наш таварыш, самы вядомы старык, зараз робіць. Капец. Так. Ну, падрабязней, вот это асабліва цікава. Усе вось гэтыя праявы эпідэміі, якія пачыналіся з самай старажытнасці, яны захоўваюцца і зараз. І вось гэта тое, што мы можам зразумець як нездаровыя праявы. Абвінавачванне іншых, яно не дапамагае ні ў чым, апроч за скіданне свайго стрэсу і сваёй уласнай агрэсіі. Это выходит, той чалавек скідае стресс? Так. Ён адзін? Разумееш, ён робіць вельмі цікавую рэч у плане палітычным. Я вось на відэа пра стэгму распавядала, што мы вельмі любім стэгматызаваць кагосьці, хто вылучны падчас крызісу. У нас зараз ідзе крызіс, бо эпідэмія хваробы, яна заўсёды звязаная з сацыяльным крызісам. А калі у нас ідзе крызіс, то грамадства пачынае выбухаць і шукаць вінаватых. Значыцца, вінаватым, хто у нас на фоне народа паўстае? Заўсёды ўлада была на фоне народа дзесьці вылучная. І вельмі часта падчас вось такіх эпідэмій пачыналіся рэвалюцыі, пачыналіся мітынгі, пачыналася нейкае хваляванне. Тады разумная, хітрая ўлада, яна шукала вінаватага, на каго гэта ўсё скінуць. Патрэбны быў нейкі ахвярны казёл. І ён є. Гэта былі жыды, гэта былі габрэі, гэта былі людзі пракажоныя, гэта былі псіхічна хворыя, гэта былі гомасексуалісты. Чаму, напрыклад, у 80-е гады, калі пачалася эпідэмія СНИД-ВИЧ, адразу пачалі казаць, што гэта ўсё наркаманы і хворыя з ЛГБТ, гэта ўсё іх віна. Хаця зараз ужо вядома і даказана, што, напрыклад, на СНИД больш хворыя у Афрыцы жанчыны, якія знаходзяцца ў шлюбах, што гэта не залежыць ад конкретно сексуальная арыентацыя, залежыць хутчэй ад таго, як у вас з гігіенай справа. Цікава, нічого новага. Ну вось такая статыстыка. І ўсё адно грамадства шукае каго-небудзь вінаватага, хто будзе на іх не падобны. Калі вінаватыя яны, то мы як бы ў бяспецы. Так? Па-першае, па-другое, ёсць каго лінчаваць. Хітрая ўлада, яна будзе ўсімі сіламі ад сябе адводзіць позіркі, каб не заўважылі іх. Таму што калі ў соцыуме праблема, каб сябе захаваць. Хто вінаваты? Вінаваты лідар, вінаваты вождь племені. Ну, само сабою. Так, хаця ён-то насамрэч, ніводны кіраўнік краіны насамрэч не вінаваты ў тым, што сам вірус, напрыклад, узнік, ці што эпідэмія ўжо пачалася. Далей ён можа нейкія дзеі прымаць, але ясная справа, што вось чалавек на чале грамадства, ён не можа зрабіць усё адразу. Ён можа нейкія прыняць меры, ці не прыняць. Як там робяць у іншых краінах, там, зрабіць карантын, ці не зрабіць карантын. Пашыраць інфармацыю ад лекараў, ці яе, наадварот, закрываць і казаць, што лекары вінаватыя, яны вось усё гэта прыдумалі. Так от пачакай. А от ты кажаш, закрываць, не закрываць інфармацыю. От то, што інфармацыя ў нас, она ж бачна, што она прыхоўваецца. Яна в якіх-то чынніках, яна даецца, як, напрыклад, агульная колькасць захварэлых. А, напрыклад, пра смяротнасць, пра то, як па рэгіёнах, это па-добраму, калі вдумацца, прыхоўваецца. Напрыклад, пра нашых Ганцавіча я нідзе не чытаў і не бачыў на дадзены момант. А ў нас, напрыклад, райпо, адміністрацыя райпо, она амаль паралізавана, амаль все на бальнічных. Так от, это як уплывае, ў прынцыпе, на грамадства, на сітуацыю ў краіне з псіхалагічнага боку? Я думаю, што гэта
можа падвышаць узровень агульнай трывожнасці, але ў Беларусі ёсць такая адметная рыса. Беларусы схільныя да яшчэ адной вельмі цікавай праявы, якая таксама была заўважаная падчас розных іншых эпідэмій. Калі ўлада нічога не можа зрабіць, калі ў свеце ўвогуле з гэтым вірусам фішка такая, што пакуль што няма вакцыны, і ёсць інфармацыя, што не выпрацоўваецца пакуль што імунітэт на ўсе. Яшчэ мало часу прайшло, а у нас яшчэ і вось гэтая вывучаная бездапаможнасць, што мы не можам давяраць сваёй уладзе, мы не ведаем, што нам кажуць, што праўда, што неправда, наколькі сфальсіфікаванае гэта ўсё. І вось тады ўзнікае такая праява, як пір падчас халеры, альбо пір падчас чумы, які апісваў Пушкін. Это што? Гэта, зараз скажу, людзі вырашаюць, што няма сэнсу ніяк змагацца, ахоўваць сябе мы не можам, і на ўсё забіваюць. Гэта памяркоўнасць такая, так, і пачынаюць жыць так, як быццам бы нічога не адбываецца, а часам нават з перагінам у тое, што мы ўсё адно ўсе памром, таму карыстаемся момантам тут і цяпер. А далей пачынаецца наступнае. Калі гэта развіваецца, падвышаецца ўзровень гвалту сацыяльнага, эканамічнага гвалту, напады, крадзяжы. Так, можа пачацца нешта, нейкія, зноў жа такі, рэвалюцыйныя ідэі ўзнікаюць, злосць на дзяржаву, злосць на ўсё вакол, на закон. Людзі перастаюць слухацца закону, і вось пачынаецца абы што. Варварства і марадзёрства. Ты ведаеш, от зараз я узгадаў, так некаторыя ж карнавалы, которым уже сотні гадоў у Еўропе, яны ж нарадзілись фактычна вот в такія ж перыяды альбо эпідэмій, альбо адразу пасля. Это выглядае так. Вось як ты і гаворыш, людзі рашылі, што хоць напаследак павесялюся, атрымаю што-то ад жыцця. І будь што будзе. Я б нават сказала, што так, вось карнавалы традыцыйныя венецыянскія, яны ўзніклі падчас праказы, і ёсць, прынамсі, я чытала гэта як такую гісторыю напаўміфічную, што менавіта пракажоныя былі першымі, хто рабіў гэтыя карнавалы, бо яны апраналі маскі і усялякія гэтыя касцюмы, каб бы на іх не звярталі ўвагу, а ўлада гэта адобрыла. Тое, як у нас, вось, напрыклад, з парадамі, так, рабіць нейкія масавыя сходы, шэсці, гэта тое, што адцягвае ўвагу народа і вельмі шмат дае выплеску энергіі. А энергія – гэта тое, што ў нас у арганізме звязана з адрэналінам, гэтаксама, як канкрэтна агрэсія, гнеў. У людзей шмат гневу, яны пайшлі, вытанчыліся, выкрычыліся, яшчэ ваенны парад, усялякія дзеці гуляюцца ў вайнушку і скідаюць сваю агрэсію, і перасталі думаць пра тое, як бы прыбраць, напрыклад, уладу і паставіць новую, ці як бы на кагосьці напасці, ці пайсці абрабаваць краму. Гэта не самае благое выйсце яшчэ правесці, канешне, парад, але гэта благое выйсце ў плане медыцынскім. Ну, это зразумела. Таму што ясная справа, што так, эпідэміялагічна гэта нам не дапаможа. Гэта дапаможа псіхалагічна, скінуць сваю агрэсію. Але ў часы 21-га стагоддзя ёсць іншае выйсце. Ёсць, напрыклад, мажлівасць пагуляцца ў онлайн-гульнюшку ваенную, ці зрабіць нейкую сходку вось такога плану. Можна было б заахвоціць людзей рабіць гэта паасобку, ці хаця б захоўваць сацыяльную дыстанцыю, каб даць мажлівасць этому вірусу не так хутка распаўсюджвацца. Ось, гэта было б разумным выйсцем. Ну, зразумела. А вот я гляжу, добра, робіць наша ўлада так. А вот я назіраю, так як, я не ведаю, так як я люблю Украіну, амаль як Беларусь, у мяне шмат адтуль сяброў, я назіраю, рэгулярна гляжу ролікі іхнія, і от што я бачу. Там амаль кожны, хоць крыху сябе паважаючы, блогер, я ўжо не кажу пра ютуб-каналы тэлебачання розных каналаў, яны робяць, это таксама пачалось не адразу, трэба прызнаць, першы месяц гэтага амаль не было, але потым пачались гутаркі з прафесіяналамі, інфекцыяністамі, вірусолагамі, дзе людзі, я б сказаў, старанна, па пунктах, падрабязна тлумачаць все моманты, што дае, не дае маска, што дае, не дае антысептыкі, мыць рукі. Меня, напрыклад, здзівіла, калі нават такі канал, который чыста па чат-рулеткі гаворыць, як Андрэй Полтава, нават ён зрабіў такое відэо.
Что, до речи, косяк наших блогеров, кому я не пропановывал, лічаныя люди хоть что-то зрабілі. Так вот, як ты лічыш, а это як адбіваецца на грамадстве? На грамадстве. Вось глядзі, тут я хочу заўважыць адзін цікавы момант конкретно про Беларусь. У нас увогуле фантастычная краіна, якая была згаданая і Баршчэўскім про Беларусь у фантастычных апавяданнях на польскай мове з допісам з Петербургу. Краіна, якая ўзнікла, як бы ведаеш, так невядома адкуль, такая міфічная, фантастычная, калі ў ўсім свеце ёсць хвароба, ёсць вірус, у нас такога няма. Ой, тут нешта застряў, бачу. Паўсюль была вайна, а ў Брытаніі нічога не было. Вось у нас таксама людзі рэагуюць, і гэта бачу, нават калі я выходжу, там у мяне ёсць сабака, я выходжу яго выгульваць. І бачу, што ўсе гуляюць, масак на людзях няма, пальчатак няма, у крамах лічаныя людзі гэта робяць. То бок у нас дзяржава зрабіла ўсё, каб знізіць узровень панікі, але разам з панікай яна зняла адэкватную рэакцыю. Подставила людей по-іншаму. Па сутнасці так, калі у Польшчы, калі ў іншых краінах, вось у Украіне робяць нейкія відэа, блогі про тое, як гэта рабіць менавіта са спецыялістамі, тое, што ты сказаў. Так, а это дае что-то? Вот як в Украине, это дае что-то? Вось, гэта здорово, гэта не паніка, гэта нормальны клопат пра сябе, пра сваіх блізкіх і пра грамадства. Вот так. Так. А тое, што робіць у нас, гэта палітыка, і я зраблю выгляд, што я гэтага не бачу, і быццам бы гэтага няма. Я бы сказала, што гэта ўзровень псіхалагічна дзіцёнка, напэўна, у развіцці да года, да 2. Ёсць такая гульня з дзіцёнкам, кшталту я закрываю вочы, маці закрывае перад дзіцёнкам і кажа: не бачу цябе, і дзіцёнак думае, што ён знік. Вось наше грамадства спрабуе так згуляць з каранавірусам. Я цябе не бачу, сусліка няма. Кася, просто шикарное параўнанне. Я прямо аж ледь не до слёз зараз рассмяяўся. Ну, украінцы, до речі, так само не адразу дошли до такого досвіду. Перший месяц гэтага не было. Але я от побачыў, спачатку амаль всіх пачынала ахопліваць паніка, і от калі так пачалі рабіць, яна пачала сходзіць. Людзі сталі некія спакайнейшыя. Там. Так, тому што калі ты ведаеш, што канкрэтна рабіць, якія дзеянні табе дапамогуць, якія не дапамогуць, і ведаеш празрыста адкрыта, што робяць лекары, што зараз распрацоўваюцца вакцыны і гэтак далей. Некія ёсць даты, паказнікі, то ведаеш, на што ты арыентуешся, і трывога спадае. Вот вось гэта, адэкватная рэакцыя з трывогай. Ну, бачыш. Рабіць нейкі план. Да рэчы, выходзіць, што вот гэты досвед нам бы трэба было пераняць. Па сутнасці так. Канешне, я вельмі раю беларусам звяртаць увагу, я ведаю, што мае сябры, якія людзі адукаваныя і самі спачатку не ведалі, што адбываецца. Былі розныя рэакцыі. Пасмяяцца, не паверыць, невядома яшчэ вось гэты ўзровень трывогі. Потым яны пачалі чытаць усіх гэтых інфекцыяністаў, эпідэміёлагаў, глядзець, шукаць інфармацыю. Так, што рабіць канкрэтна, знайшлі, і калі знайшлі, то супакоіліся. Гэтаксама людзі робяць з усімі, з любой хваробай, так? Ну, калі вось, напрыклад, мне ці табе забаліць сэрца ні з таго, ні з сяго, ясная справа, што калі мы не ведаем, што гэта такое, там проста боль, то трывожна, страшна, трывожна, трэба пайсці да лекара. Само собой. Вось калі лекар ужо скажа, што гэта, што з табе рабіць, што табе можна, што табе нельга, тады, ведаеш, спакойна ўжо жывеш з гэтым і ўсё. Ну, так от пачакай, я скарыстаюсь момантам і запрашу, калі хто-то смелы і не баяшчыся камеры, вірусолог наш беларускі, інфекцыяніст, калі ласка, выйдите, напишите коммент. Давайте сдымем видео, чему мы не можем зрабіць то самое, что робят украинцы. Чтобы не вымушаны были наши люди выходить, кто додумается, потому что вельмі шмат кто просто не лезе у другие сегменты того ж Ютуба, чтобы люди просто вышли и поглядели нашего специалиста. Вы этим зробите конкретную корысть нашим людям, нашей Беларуси. Насамрэч беларусы все-таки такое рабілі. Ну, можа, я не нарваўся.
ну, некаторыя, але я бачыла, і наш Мінздрав таксама зрабіў відэа з лекарамі з Беларусі, з розных месцаў, якія канкрэтна распавядалі, што рабіць. Адзінае, што ў нас не працуе гэта так, каб гэтае відэа ўзялі, напрыклад, і пушчалі па тэлевізіі, там, дзе бабулькі, дзядулькі, якія глядзяць не YouTube, а яны глядзяць тэлевізію, каб ім замест рэкламы зараз ішлі вось такія паказанні ад лекараў, нейкія парады ад лекараў, якія канкрэтна спакойна, не нагнетаючы паніку, што мы ўсе памром, а канкрэтна апісвалі, што рабіць, што не рабіць. Ну, згоден. Так што гэта такое? Так, у нас такое рабілі, і у нас адзінкі, але ўсё-таки робяць. Нейкія часопісы, там Сіці Дох апублікаваў інфармацыю, там вывяд таксама інтэрв'ю з лекарам, які з іх схадзіўся. Я з тобой абсолютно згаджаюся, запрашаю таксама. Прыходзьце, грукайцеся да Змітра Зуха, да мяне на Палюцку, да іншых беларускіх блогераў. Калі вы ведаеце нешта ў медыцыне, вы з'яўляецеся лекарам, у вас ёсць медыцынская адукацыя, можете пра гэта нешта патлумачыць, распавесці, заспакоіць людзей, даць ім конкретный план, что рабіць, что не рабіць, что карысна, что шкодна. Калі ласка, прыходзьце і з радасцю зробім інтэрв'ю, няхай гэтых інтэрв'ю і нейкіх парадаў будзе болей. Абсолютно сгоден. Слухай, я еще хотел такую штуку попытать. Тут я назирал нават той Украине у нас одну крайность. Была некоторая колькость людей, и поступово, самое цікавое, в эту колькость втягивалось все больше, нават самых стойких. Починали постить амаль кожный день. В Италии захворело стольки, померло стольки. В Испании померло стольки, захворело стольки. В Америце капец полный. Что заставляло людей это робить? И чему нават самые стойкие поступово сдавались, те, кто отбивались долгий час? Я скажу пра гэта так. Гэта зноў жа такі механізм зняцця трывожнасці і, гіпатэтычна ён можа ісці каранямі адразу ў два працэсы. Першае, гэта вось гэты пошук нумаркоў, циферак, лічбаў, статыстыкі, якая дасі разумення, што адбываецца вакол. То ты правяраеш рэчаіснасць, спрабуеш знайсці нейкую інфармацыю, якая табе дасі арыентыры, наколькі гэта страшна ці не страшна, колькі дзе каго памірае жыве. Так, гэта першы механізм. Калі ты ўжо ведаеш гэтыя лічбы, табе прасцей. Па-другое, гэта механізм зняцця трывожнасці за кошт таго, што у суседа. Вось, напрыклад, дзесьці там так вось страшна, а у нас яшчэ нармальна. Вось я 10 кілаграмаў набрала, седзячы на карантыне, а Любка 25. Ну, яшчэ нармальна. Вот так вот. Ну, блин, як бы там ни было, это працуе. Але вот... Это працуе, у людзей. Ну так. Але при этом вот так само цікаво, вельмі мало таких людей, вот я, наприклад, которых, тым не менш, эта хваля не зацепила абсолютно. Вот я, як не адчуваў ніякай панікі, ніякага страха адносна этого вируса, я так и не адчуваю. Так, а чаму тады некаторыя вот так люди, тым не менш, зусім этому не поддались? Я что, я кажуць крыху... Ці што мяне ні страх не прабіраў нічога? Скажем так, заўсёды ёсць адсотак людзей, якіх гэта не бярэ па розных нагодах. Некаторыя працягваюць не верыць у тое, што гэта існуе. Нават калі когнітыўна ты асэнсоўваеш. Не, ты не то. Гэта вельмі цікавы момант. Я тут кажу не пра разуменне, што ён ёсць, а вось менавіта момант, калі ты верыш, што ёсць нейкая страшная хвароба. Так? А вера, гэта вось, калі ты яго не бачыш віруса, ты яго не бачыш. Калі блізкія яшчэ не хварэюць, усё адно недзе ўнутры застаецца гэтая думка, дзесьці схаваная, аўтаматычная, што жыццё ж працягваецца, сонейка свеціць, неба блакітнае. Вакол людзей у масках няма, чаго баяцца? Мне нічога не баліць, родным нічога не баліць, і нармальна. І наша псіхіка так сябе ахоўвае. Гэта таксама нармальная рэакцыя. Калі б мы хадзілі ўвесь час вірус, як некаторыя, вось гэта ўжо выключае мозг. Тут є тут маленькая завага. Ёсць магчымасць думаць. Почекай. Вот ты говоришь, что человек просто не верит. Я, например, человек с группы ризика, у меня есть проблемы с легкими. Я, например, вельми четко разумею, что когда до меня добирается этот вирус,
мне можа быць вельмі капец поўны. Але я ў сваім жыцці хварэю гэтым уже кучу гадоў, дзесяткі. Я кучу эпідэмій розных перажыў і сам на сабе. Тую ж самую адзёр кор па-руску, тую самую пневманію ў 2002 годзе на 2 месяцы вляпаўся. А не можа быць, што проста я разумею, так, тут я уже был, тут я был, и тут я был. Ну, и это як-небудзь перажывем. Перажывем. Ага, у тебя есть такая фішка. Ну, зноў жа такі, у кожнага ж індывідуальна гэтыя механізмы ахоўныя працуюць. Называецца ахоўныя механізмы псіхікі. Тое, што ты зараз апісваеш, гэта апора на папярэдні траўматычны вопыт, з якога ты выйшаў, і які ў цябе ўжо ёсць, як, ну, я справіўся з гэтым, я адолеў тое, я такі калабок, і мне нічога не страшна. Гэты механізм можа спрацаваць добра ў тым плане, што ён зніжае тваю трывожнасць, ты ведаеш, што ну перажывеш, а з іншага боку, ведаць мы не можам на будучыню. І атрымліваецца, што гэта праўда, у цябе ёсць такая рызыка калапка, трапіць на лесу. Калі ты перастанеш клапаціцца пра сваё здароўе, то бок ты-то перажывеш, але гэта не вызначае, што трэба перастаць, напрыклад, апранаць пальчаткі ў краму. Ці трэба абавязкова запрашаць зараз шмат сяброў і разам там размаўляць, бліжэй за метр быць, абдымацца і ўвогуле не баяцца гэтага віруса, да ну, ён мяне не кране, мне мора па калена. Гэта вось ілюзія, якую мы можам трапіць і ў выніку за гэта атрымаць для свайго здароўя вельмі непрыемныя рэчы, асабліва калі ў групе рызыкі. Я скажу шчыра, мой тата прыкладна таксама рэагуе. Ён таксама ў групе рызыкі, але ідзе такі кшталт, ну будзе і будзе, такі трохі фаталізм. І вось гэта не вельмі добрая рэакцыя. Гэта, ну, ты ж, ну, як бы, добра тое, што падчас панікі цябе паніка не кранае. Але гэта адваротны бок медалю. Гэта калі ўжо не думаеш пра сваё здароўе. Самае лепшае гэта трымацца залатой сярэдзіны. Вот так. Там, дзе клопат захоўваецца пра сябе, а паніка яшчэ не пачалася. Ну, я, дарэчы, не зусім пра сябе не клапачуся. Просто я не клапачуся ўжо да такой ступені, што аж, як некаторыя ходзяць і ў лес, і ў агарод у масцы. Потому что я разумею, что в этом, по-перше, я читал, что и слухах говорят специалисты, разумею, что в этом сенса не то, что нема сенса, это еще и шкодно. Я просто включаю мозги. И самое цікавое еще, у меня, например, в этой ситуации, у меня бывает в критичных ситуациях, я думаю, не в одного меня, такое вражение, что эмоций просто нема. Ты, як калькулятор или компьютер, ты пролічваешь крок туды, такі эфект. Крок туды, такі эфект. Ну, неяк так. Гэта таксама адэкватная рэакцыя на стрэс, і я лічу, што гэта адна з лепшых рэакцый у плане таго, што ты ўваходзіш як бы ў абясчуленне, і ты можаш пры гэтым захоўваеш розум. Халодны розум, ты ведаеш, што канкрэтна вось ты абіраеш нейкія крызісныя шляхі вырашэння ў сітуацыі. Адзінае, што можа быць пасля вось такога абясчулення, што потым, калі ў нас гэты вірус схлыне і сыдзе, могуць вярнуцца ўсе заціснутыя эмоцыі, і ты тады пад такой хваляй, ну, нейкі час будзеш з імі разбірацца. Сорве дах. Гэта таксама абсалютна нармальна. Сорве дах. На некаторы час. Бывае такое? У цябе бывае такое, што пасля ўжо вось справіўся з нейкім стрэсам, выйшаў з яго, а ўжо потым на цябе нахлынвае. Ты ведаешь, так, уключим себе, ты ведаешь, у меня, калі добра подумать, такое бывает. У меня, например, суседи, калі шчыра, меня крыху побаиваются. Чему? Потому что бывают ситуации, калі я не разбираю, ну, мне просто даю эмоциям выплеск, они на меня нахлыстывают, и я просто не разбираю, кто, что, кто меня учепит, то и отрымае. И это без розницы кто. И неважно, винный он чем-то ці не. Вот так у меня бывает. Ой-ой-ой. Шкода их, конечно, але со своей агрессией ты справляешься. Ну, скажем так, я научился, калі-то были периоды подлетковые, калі я этим не умел користаться, не умел, як бы это сказать, лепш правильно, не умел брать это под контроль.
Паступова я научыўся вельмі добра с этим абыходзіцца, уплоть до того, что я научыўся эту агрэсію, калі я бачу званочки, що час яна будзе, накіроўваць патрэбны накірунак. І, напрыклад, на конкретнага чалавека. Мне, напрыклад, от, быў напружаны той год на працы, і я бачыў званочки, но сабе до конца не даваў сабе отчет, что я близко до межы. А у меня есть сябар с Украины, с яким я говорю: слухай, хлопча, раби что-то, потому что у тебя прямо в ближайший час зарве дах. Что я просто такое уже бачыў. І я просто да чого рассказываю. Я потым вельмі так с фантазией, подвернуўся мне на той момант старшыня моей организации. Я зрабіў психологічна так, что он от мяне просто уцекаў. Ой-ой. Я, калі цікава, могу рассказать. У меня там, где я был на другой территории, окна амаль вываливаются. Подлога там подрана, а прямо насупраць окна бачна, организация поменяла в окны, обшалявала, утеплила будынак. Я его покликал. Говорю: глядите, як вам, подобается? Файно зрабілі. А теперь выйдите, калі ласка, сюды. И это все роблю с улыбочкой лучезарной, вельми так весело. И показываю на вываливающееся окно, якое уже з'едено шершнями и все. И потом так знову же с улыбочкой говорю: а як вы после этого лічыце в себе нормальным кіраўніком организации? И я ніколі не бачу, чтобы человек после этого так бегал, только напоследок мне сказал: так это ж куча грошей. Вот прикладно так у меня спрацавала. Абышоўся сваёй агрэсіі. Вось ты вельмі цікавы момант адзначыў тое, што ёсць розніца паміж тым момантам, калі ты не ведаеш, якім чынам справіцца, на каго накіраваць, і трапляе пад руку. Хто трапіў, той атрымлівае. Бязвінны, вінны, неважна. Вось гэта не вельмі добры момант. Вось гэта тое, што можа чакаць людзей, на якіх пасля такога абясчулення, пасля гэтага вірусу, ці пасля нейкай крызісу эканамічнага, любога стрэсу моцнага перажытага, вось яны са стрэсам справіліся, унутры яго нічога не адчувалі, ўсё рабілі лагічна, інтэлектуальна, па пунктах, з халоднай галавой і гарачым сэрцам, без гарачага сэрца нават, а потым на іх нахлынвае, напрыклад, агрэсія, ці страх, ці што заўгодна, там пачынаюцца панічныя атакі. Калі гэта агрэсія, то можа трапіць пад руку хто заўгодна, і чалавеку трэба быць проста загадзя, вось тым, хто нас слухае, калі з вами такое адбудзецца, трэба быць гатовым да таго, што вам трэба сваю агрэсію будзе накіраваць, схапіць сябе так на гэты момант, зразумець, што бязвінных біць не трэба, і крычаць там на сваіх дзяцей, ці біць жывёлаў, такое можа здарыцца, так будзе рост агрэсіі. Я гэта просто прагназую па гісторыі, тому што кожны раз адбываецца адно і тое ж людзьмі. Прабач. Это выходит, что вот это у нас будет по-любому. Мы это не меняем. Па ўсім свеце гэта по-любому будзе, тому што зараз увесь свет перажывае страшны крызіс і стрэс. Значыцца, будзе ўсплеск, рост агрэсіі і рост пачуцця трывогі. 100%. З гэтым людзям штосьці рабіць. Пытанне ў тым, ці хопіць у нас лобных доляў мозга, каб рабіць штосьці адэкватнае, каб, напрыклад, пачаць займацца спортам, бегаць, скокаць, займацца творчасцю, біць у званы. Памятаеце, у «Укрощение строптивой» фільме з Адріана Челентана, так, не памятаю по-беларуску гэта перакласці, «Укрощение строптивой», ён там размаўляў са званаром, і званар казаў, што кожны раз, калі я там думаю пра дзяўчат, я іду п'ю званы. А ён, Адріана Челентана, пайшоў калоць дровы. Тое самае трэба будзе рабіць са сваёй агрэсіяй. Это, конечно, не думкі пра жанчыну, але гэта будуць нейкія пачуцці, хочацца на кагосьці пакрычаць. З гэтага можна зрабіць штосьці канструктыўнае. Зрэшты рэшту, як у тваёй гісторыі з кіраўніком, калі ўжо скідаць агрэсію, тое па накірунку. Туды хто заслугоўвае вось гэтай агрэсіі з ім, і трэба памятаць, што агрэсія гэта не заўсёды піць у твар. Гэта яшчэ можа быць, вось, напрыклад, з усмехам лучезарным, так, прамяністым, выкарыстоўваць сарказм. Гумар – гэта агрэсія таксама, калі мы з кагосьці жартуем. І трэба проста памятаць, што ёсць розніца. Агрэсія, агрэсіі рознь.
Так? Это может быть конструктивно, а может быть деструктивно. Давайте обирать конструктивное. Так, себе включить. Ну, зразумеў, бачиш, выходзіць розныя варыянты паводзін є, і досвед, ну, ён ідзе на карысць чалавеку. Тут нічого не скажеш. Так, тут... Ну, так. Яшчэ могу сказаць, што ёсць такі лекар і гісторык Пракопій Кісарыйскі, які апісваў Юстинианову чуму, і вось ён яшчэ тады у часы Рымскай імперыі заўважыў, што чым вышэйшая была трывога ў людзей, тым больш вострай была потым рэакцыя псіхалагічная, і тым менш яны былі здольныя неяк рацыянальна нешта рабіць, прымаць рашэнні і аналізаваць, што вакол. Таму я вельмі раю сапраўды кожнаму беларусу заняцца самааналізам і аналізам сітуацыі і сваю трывогу трымаць увагай. Бо глядзець, ці не пачынае вас ужо шкаліць у нейкія нерацыянальныя штукі, накшталт самапашкоджанняў ці спробаў неяк эзотэрычна справіцца з сітуацыяй, там, праз думкі, што так прыйдзе нейкі вялікі пан Бог, гэта ўсё выправіць. А цікавы момант, слова паніка, яно са старажытнай Грэцыі паходзіла ад імя Бога Пана. І вось ёсць легенда, што гэта быў такі вясёлы бог, шталты з які з сацірамі, граў нам музыку на флейтах і так далей, але кожны раз ён прачынаўся са свайго сну, і сніліся яму жахі, ён прачынаўся з дзікім крыкам і бегаў па лесень, пакуль не супакоіцца. Цікава. І так, вось апісаная гэтая паніка як з'ява нестрыманага жаху, які не дае табе думаць абсалютна і перахоплівае дыханне. У кнізе «Жахлівасць найменне сучаснага гвалту» Адрыяна Каварэра. Вы можете гэта знайсці. І вось звязана вельмі часта ў грэкаў гэта было з умоўнай прысутнасцю Бога. Што гэта вызначае з пункту гледжання псіхалогіі навукі? Гэта будзе нейкае перажыванне экзістэнцыйнага жаху, то бок таго, які большы за нас. Штосьці, з чым мы не можам справіцца. Напрыклад, вірус, мы яго не бачым, правда, як наш дарагі і вялікі сказаў. Ну, само собой. Мы не можам канкрэтна, дакладна, 100% сказаць, што мы ад яго абараніліся. То бок гэта нейкая дадзенасць, штосьці, што вакол нас адбываецца, з чым не можам даць рады. Трэба сабе рабіць нейкія спісы, планы супрацьтрывожныя. Што ж мы можам зрабіць, каб вось гэтай панікі не было? Каб, так, вось як у цябе, напрыклад. Прыгадваць, што вы ўжо спраўляліся з іншымі хваробамі, падобнымі ці непадобнымі. Ну, вы ведаеце, як выходзіць з нейкіх крызісаў эканамічных. Шматлікія людзі баяцца не віруса, а баяцца менавіта эканамічных наступстваў. Што яны ўсё страцяць, што страцяць бізнес, страцяць грошы, не будзеш плаціць падаткі і купляць ежу ўвогуле. Так, не першы раз эканамічныя крызісы мы таксама перажывалі. Рэгулярна ў Беларусі кожныя 4 гады у нас абвал усяго. Цалкам слушна. Так. Рабіце сабе спісы, планы, глядзіце на свет рацыянальна і прыгадвайце, што перажывалі, перажывем. Трэба паклапаціцца пра сябе. Ну і зноў жа, раз і Кася падтрымала, что это слушна, то шукайце інфу не абы каго, а шукайце інфу, якую гавораць спецыялісты. Калі пакуль недастаткова нашых, шукайце вельмі шмат. Я ставлю внизу спасылкі под пару роликов вельмі слушных, которые украинцы здымалі, і вельмі спадзяюся, что появятся яшчэ і наши. Я скину, пошукаю наши ролики, таксама скину, и можно будет уставить, таксама я думаю, что яны з'явяцца под відэа. І абавязкова трэба это зрабіць. І я спадзяюся, што это не будзе ўсё, а што да нас прыслухаюцца і іншыя людзі, і з'явяцца, і этих роликаў стане больш. Таму што выходзіць, што это супакаивае народ, плюс вучыць, як засцерагчыся, а значыць робіць так, што менш людзей атрымае кепскія цяжкія наступствы. І это стане для нас усіх лепей. Што ж, ну, мне падаецца, вельмі цікавая гутарка была. Я спадзяюся, што она была і карысная.
Прабачце, што на першы раз я вот такім спосабам здымаў. Спадзяюсь, далей наб'ю руку будзе лепш. Дзякуй, С вами Касі. были, так, дякую великие. С вами были Змитер Зух и Кася Коваленко-Глуховская. Подписывайтесь на наши каналы и давайте перемагать панику и поморок разом. Так, подписывайтесь, пишите комменты обовязково. Пытайте, что кто ведае, расскажем, на мой, на Касін канал. Переходьте по спасылкам, якія мы выкінем, глядзіце, пакуль другого не з'явілась, карысныя ролики, якія вам что-то патлумачаць. І да пабачэння, даражэнькія. Да пабачэння, да новых сустрэч.